Іх аўтамабілі не падобныя на гоначныя з Формулы-1, зусім іншыя габарыты і тэхнічныя магчымасці. Пры гэтым, калі пад пагрозай чалавечае жыцці ганяць даводзіцца. І не на адведзенай тэрыторыі для гонак, а па ажыўленых дарогах. Ужо 12 гадоў зладжанасць працы Маларыцкага раённага аддзела па надзвычайных ситуациях залежыць ад вадзіцеля Александра Абрамчука. В жизни реально, если на какие-то выезды выезжаем, то как бы оно необходимо чувствовать машину, чувствовать ответственность за людей, которых ты перевозишь. А перавозіць прыходзіцца не толькі людзей. Большагрузныя машыны цалкам укамплектаваныя ўсім, што дапамагае ў ліквідацыі надзвычайных сітуацый. Машина вывозит огнетушащие вещества, в которые входит вода. Может быть, допустим, 5 тонн, 8, 10. В данный момент мы соревнуемся на машинах, которые вывозят 5 тонн воды, 300 литров пенообразователя и пожарно-техническое вооружение. На гэтых машынах вадзіцелі МНС з усёй краіны ўпершыню ў Брэсце спрачаюцца ў хуткасці і манеўранасці. У першы дзень спаборніцтваў асабісты конкурс на лепшага вадзіцеля аўтацыстэрны, у другі легкавога аўтамабіля і камандная эстафета. Это команды областей, а именно областных и Минского городского управления МЧС, а также структурных подразделений Министерства по чрезвычайным ситуациям. Есть команда университета гражданской защиты, то есть учебных заведений, есть команда лицея, есть команда научно-исследовательского института ПБ-ЧС, есть команда авиации даже представлена. Акрамя практычнай часткі, таксама ў праграме спаборніцтваў тэсты на веданне правілаў дарожнага руху. Адразу 3 першых месцы ў конкурсе сярод вадзіцеляў аўтацыстэрн атрымалі гаспадары турніру. А вось па выніках агульнага заліку каманда Брэсцкай вобласці на 3-е месцы. Першыя атрымалі прадстаўнікі Віцебскай вобласці.